Добрый день. Слава нашей громаде! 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 Дякую. Поважаныя удзельнікі, паважаныя госці канферэнцыі, дазвольце мне другое апошняе пасяджэнне трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў 9 класа у Магілёўскім раённым камітэце нашага аб'яднання аб'явіць адкрытым. Дазвольце мне выступіць з дакладам, які быў спецыяльна падрыхтаваны да сённяшняга пасяджэння. Паважаныя удзельнікі і госці канферэнцыі. Другое пасяджэнне агульнапартыйнай канферэнцыі ў Магілёўскім раённым камітэце нашай арганізацыі з'яўляецца апошнім не толькі ў райкамі, але і ва ўсёй грамадзе вучняў. На закрыцці канферэнцыі ў Мінску былі зацверджаны некалькі рашэнняў, якія глобальна паўплывалі на жыццё грамады. Да іх я звярнуся ў канцы дакладу. Шаноўныя дэлегаты, спачатку правядзення палітыкі пашырэння шэрагу грамады вучняў падалі анкеты 2 навучэнцы. Пакуль рана казаць аб выніках гэтай кампаніі. Нельга казаць аб іх і таму, што на вельмі шмат фактараў адыгрываюць пэўную ролю ў росце колькасці. На яго ўплываюць вельмі шмат фактараў. Але неабходна адзначыць, што асноўная праца ўжо зроблена. Гэта прапланаванне паездак, маральная падрыхтоўка грамадаўцаў да іх, азнаямленне з геаграфічным становішчам некаторых гарадоў. Цяпер за намі застаецца адна справа чыста па арганізацыйным пытанні — распаўсюд лістовак. На сённяшні дзень мы маем 2 распаўсюджаныя лістоўкі. Адну мы распаўсюдзілі ў Оршы, а другую ў Асіповічах. У гэтым накірунку, безумоўна, неабходна павялічыць тэмпы, бо мы маем не так і шмат часу, як бы хацелася. Але з улікам усіх праблем грамада працягвае свой рух наперад у будучыню, шлях да агульнашкольнай, да агульнанавучэнскай свабоды. Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава, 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 слава! Другое пытанне, шаноўныя прысутныя, гэта падзел самога правядзення палітыкі на рэгіёны. Я сёння ўжо на з'ездзе, на 8-м з'ездзе Магілёўскага раённага камітэта грамады казаў аб тым, што неабходны гэты падзел. Гэты падзел неабходны. Чаму? Бо у Мінску мы ўжо зацвердзілі гэта рашэнне, і ў Мінску ўжо накірунак ідзе іншы. Чаму? Наколькі пытанне заключаецца ў тым, наколькі гэта магчыма і наколькі гэта неабходна. Па-першае, неабходнасць гэтага рашэння тлумачыцца пашырэннем колькасці вектараў пашырэння, то бок маецца на ўвазе гарадоў. То бок, калі мы паедзем разам усёй грамадой у адзін горад, праца будзе больш паглыбленай, але гэтага не будзе хапаць. Таму нельга займацца палярызацыяй, як ужо кажуць у тэрміналогіі гарадоў. Рабіць асноўным адзін горад. У сваім дакладзе я казаў у асноўным аб тэндэнцыях і змяненнях у палітыцы. Зараз гутарка у ім пойдзе аб спосабах яе правядзення. У сваёй кнізе «Асноўныя пытанні жыцця грамады вучняў», можа хто і чытаў, я як аўтар прапанаваў 2 спосабы правядзення палітыкі: хаджэнне ў народ і спосаб метад з вуліцы. Апошні і выкарыстоўваецца ў правядзенні палітыкі пашырэння шэрагаў. Гэта калі ідзе раздача друкаваных матэрыялаў з апісаннем дзейнасці арганізацыі, у нашым выпадку гэта лістоўкі, на вуліцы, у ажыўленых месцах. Пакуль, шаноўныя дэлегаты, гэты працэс ідзе вельмі павольна.
Але лепш павольна, чым ніяк. Мы будзем спрабаваць усяляк паскараць гэты працэс дзеля дасягнення сваіх мэтаў і вырашэння сваіх задач у рэгіёнах Рэспублікі Беларусь. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Дякую. Апошні пункт майго даклада, паважаныя сябры і удзельнікі канферэнцыі, прысвечаны выніковым рашэнням трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі у Мінску. І оно адбылося 2-3 тыдні таму, ўжо месяц, больш за месяц, я бы нават сказаў. Дэлегаты пасяджэння зацвердзілі наступнае рашэнне. Зацвярджэнне новага тэкста статута грамады вучняў. Абранне гарадоў пераймальнікаў палітыкі пашырэння шэрагаў у мінскім гаркамі аб'яднання. Жодзіна, Марынагорка, Стоўбцы, Асіповічы, Заслаўе, Маладзечна, Панепаль, Дзяржынск. Першае рашэнне ўжо стаіць першым пунктам у павестцы дня сённяшняга пасяджэння. Дазвольце мне пракаментаваць новы тэкст статута. У тэкст новага статута былі даданы некалькі артыкулаў, якія не змяняюць жыццё арганізацыі, а толькі юрыдычна афармляюць асноўныя тэзісы жыцця аб'яднання. Па-першае, быў дабаўлен артыкул аб галоўнай ролі 9 класа сярэдняй школы нумар 55 горада Мінска у руху грамады наперад. Па-другое, паўнамоцтвы канферэнцыі былі зраўняныя з паўнамоцтвамі з'езда. То бок мы зараз можам уявіць сабе, што мы там, напрыклад, 14-й з'езд, мы можам уявіць, але паўнамоцтвы у нас будуць. Будуць у нас паўнамоцтвы з'езда. Сам тэкст статута утрымлівае ў сабе 16 артыкулаў. Таксама ў яго дабаўлены артыкулы аб абавязках сакратароў па агітацыі, прапагандзе і па забаўляльных мерапрыемствах. Другое рашэнне дэлегатаў у Мінску звязана з мясцовым шляхам развіцця палітыкі пашырэння шэрагаў арганізацый. Дазвольце мне агучыць спіс гарадоў, якія будуць наведаны сябрамі МРК грамады. Гэта Шклоў, Орша, Быхаў, Чавусы, Крычаў. Гэта пастанова таксама будзе вынесена на галасаванне на сённяшнім пасяджэнні. Дзякуй за ўвагу. Ідеї марущих познай, гэта вучняў грамада. Ідеі марущих познай, гэта вучняў грамада. Ідеі марущих познай, гэта вучняў грамада. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце перайсці да павесткі дня сённяшняга пасяджэння. Як я ўжо і падкрэсліў у сваім дакладзе, сённяшняя павестка дня будзе утрымліваць 2 пункты. Гэта першы, гэта прыняццё новага тэксту статута, устава нашага аб'яднання. І другое, гэта абранне свайго асабістага шляху развіцця палітыкі пашырэння шэрагаў. Безумоўна, што гэтыя рашэнні будуць каментавацца мною як старшынём нашага аб'яднання, бо я маю такія паўнамоцтвы ў выніку 13-го з'езда, калі я быў абраны старшынём, і ў прэзідыуме таксама. Таму мы будем слухаць сёння мои каментары, ну і ўвогуле сёння будзе галасаванне па гэтай тэме. Калі ласка, першы пункт, які выносіцца на галасаванне, гэта абранне новага тэкста статуту. Не абранне, а зацвярджэнне новага тэксту статуту грамады вучняў. Як я ўжо каментаваў яго, я не буду яшчэ раз яго каментаваць, таму што я лічу, што гэта ўсё было чуваць. Паважаныя сябры, прашу галасаваць за тэкст статута. Хто за? Паважаныя сябры, прашу галасаваць. Кто за, прошу поднять руки. Одиноголосно. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава
нашій громаді, слава нашій громаді. Дякую. Пожаные сябры, переходим до другого пункту повестки дня. Сённяшний, як я уже указал у докладе, это абранне гарадоў пераймальнікаў палітыкі пашырэння шэрагаў у нашым райкане. Гэта спіс гарадоў я ўжо агучваў, яшчэ раз агучваў, калі хто не памятае. Гэта Шклоў, Орша, Быхаў, Чаўсы і Крычаў. Ну вось такія гарады маленькія, яны былі абраны па геаграфічным становішчы, то бок і па транспартным фактары. То бок мы глядзелі, я асабіста глядзеў, як будзе далёка, ці будзе далёка ад нашай вёскі да гэтых гарадоў. Ну, безумоўна, таксама глядзелі на наяўнасць чыгункі, гэта таксама вялікі фактар, бо з чыгункай у нас будуць звязаны таксама паездкі, бо на чыгунке гэта лягчэй і прасцей рабіць. Ну вось як-то так. Прошу галасаваць, хто за прыняццё гэтых зацвярджэння асобнага накірунку палітыкі пашырэння шэрагаў у Магілёўскім раённым камітэце. Прошу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякую. Ідеі мар усіх плацдарм, гэта вучняў грамада. Ідеі мар усіх плацдарм, гэта вучняў грамада. Ідеі мар усіх плацдарм, гэта вучняў грамада. Паважаныя сябры, дазвольце мне сказаць некалькі слоў, выступіць з невялікай прамовай наконт закрыцця трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі. Шаноўныя дэлегаты, паважаныя госці, вялікая падзея трэцяя агульнапартыйная канферэнцыя. Чаму? Бо з дапамогай трэцяй канферэнцыі мы, так сказаць, выявілі новыя спосабы правядзення палітыкі пашырэння шэрагаў. Зацвердзілі новыя прагрэсіўныя рашэнні ў нашай аб'яднанні. Таму гэта канферэнцыя з'яўляецца сродкам выканання ўсіх нашых ідэй, сродкам стварэння новай базы для правядзення палітыкі пашырэння шэрагаў, у тым ліку, бо, як вы чулі і на мінулым пасяджэнні ў Мінску, і на гэтым пасяджэнні ў Магілёве, мы зацвердзілі рашэнне па гэтай палітыцы, так сказаць, падзялілі яе на два накірункі асобныя. Ну, дай Бог, каб гэтыя рашэнні нам дапамаглі і каб мы у будучыні выканалі свае асноўныя задачы, каб у будучыні мы пашырылі колькасць нашых сяброў грамады вучняў і каб у будучыні мы дасягнулі таго, што паставілі перад сабой на мінулых з'ездах, на мінулых пленумах, на мінулых сходах нашай арганізацыі. Дзякуй за ўвагу. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце мне трэцюю агульнапартыйную канферэнцыю, другое пасяджэнне трэцяй агульнапартыйнай канферэнцыі, да і ўвогуле трэцюю агульнапартыйную канферэнцыю грамады вучняў у Магілёўскім раённым камітэце і ўвогуле ў грамадзе вучняў аб'явіць закрытай.
Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава. Дякую.